У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Погляди, Боже, на обличчя помазанника Твоего, бо один день на дзядзінцах Твоих лепший за 1000 інших. Гэтымі словамі з антыфоны на ўваход мы распачынаем наш удзел у гэтай нядзельнай найсвяцейшай ахвяры Езуса Хрыста. Сёння мы перажываем 20-ю звычайную нядзелю і збіраемся тут у нашай лідскай фары, у Доме Божым, як адна вялікая сям'я дзяцей Божых, каб разам праслаўляць Бога, каб разам дзякаваць Богу за пражыты тыдзень і за ўсе дары, якія мы ад Бога атрымалі. На пачатку гэтай імшы прадставім Богу ўсе нашы інтэнцыі, ўсе нашы просьбы, з якімі мы прыходзім на святую Еўхарыстыю. Я падчас гэтай святой імшы буду маліцца у інтэнцыі памерлых за Шавяла Віктара, якога мы ўспамінаем у 27-ю гадавіну пасля смерці, Генрыха, Яніну, Тадэуша, Юхневіч Яніну, Тадэуша і ўсіх памерлых сям'і Шавяла, Комар і Лаўкель. Буду выпрашаць, каб добры Бог адарыў іх ласкай вечнага жыцця. Цяпер перапросім Пана Бога за нашы грахі, каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што згрэшылі думкамі, словам, учынкамі і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі свяцейшую Пана, Святу Пану Марію, усіх ангелів святих і вас, брати і сестри, моліться за мене до Пана Бога нашого. Нехай змилується над нами Бог Усемогутний, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного.
Молимся. Боже, Ты подрыхтовал для тых, кто Тебя любит, великое духовное богатие. Наполни наше сердце горячую любовью до Тебе, как мы во всем и больше за все Тебе любили и отримали обяцаную спадщину, якая больше за наше жадание, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читание книги «Приповестей Соломона». «Мудрость будовала дом свой и вычислила 7 колоннов его. Забила тое, что было на зараз. Змешала вино свое и стол подрыхтовала. Высула служанок своих и кличе з вершинь узвышшего города. Хто простый, нехай прийде сюди. Неразумному яна сказала: ходите, ешьте хлеб мой, пейте вино, якое змешал. Откиньте глупство и будете жить. Ходите шляхом розуму». Это Слово Божие. Покаштуйте і убачте, які добрий єсть Пан. Покаштуйте і убачте, які добрий єсть Пан. Благословлять буду Пана во всі часи. Хвала Його завсёди на моїх вуснах. Паном буде гонориться душа моя. Нехай чують гэты покорний і нехай веселяться. Покаштуйте і убачте, які добрий єсть Пан. Бойтеся Пана ягоные святые, бо той, хто боїться Його, ні має ні старший, ні учим. Дикі звери терпять нестачу і голод, а тим, хто шукає Пана, не буде не ставать ніякого добра. Покаштуйте і убачте, який добрий єсть Пан. Прийдіть, сини, послухайте мене, навчи вас боязі Пана. Хто той чоловік, який уподобав життю, і любить довгі дні, бачить добро. Покаштуйте і убачте, який добрий єсть Пан. Стережи язик свой от слова, і вусны своє от слова подступных. Отвернись от зла и роби добро. Шукай спокой і тримайся Його. Покаштуйте і убачте, який добрий єсть Пан. Читание послания святого апостола Павла до Ефесців. Глядите докладно, брати, як поступайте не як розумні, а як мудрі. Використовуйте час, бо дні лихие. Не будьте ж нерозважними, але познавайте, що есть волей Пана, і не упивайтеся вином, от якого буває розпустота, але наповняйтеся духом, наставляючися самих себе псалмами і гімнами, і співами, і духовними співаючися, і висловляючись
виславляючи Пана у серці ваших, дякуючи за все Богу і Отцу в ім'я Пана нашого Ісуса Христа. Це Слово Боже. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Хто есть мое тело и пьет мою кровь, во мне есть, а я у им, каже Пан. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. У той час Єсус сказав народу: «Я хліб живий, який сышоў з неба. Калі хто будзе есці хлеб, гэты будзе жыць вечна. А хлеб, які я дам, гэта цела маё, дзеля жыцця свету». Юдэі спрачаліся паміж сабою, кажучы: «Як ён можа даць нам есці сваё цела?» Езус сказаў ім: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, калі не будзеце есці цела Сына Чалавечага і піць крыві ягонай, не будзеце мець у сабе жыцця. Хто ест маё цела і п'е маю кроў, мае жыццё вечнае. І я воскрашу яго у апошні дзень. Бо цела маё праўдзівы спажытак, а кроў моя праўдзівы напой. Хто ест маё цела і п'е маю кроў, ува мне ёсць, а я ў ім. Як паслаў мяне жывы Отец, і я жыву Айцом, так і той, хто ест мяне, будзе жыць мною. Гэта той хлеб, які сышоў з неба, а не той, які елі айцы вашы і памерлі. Хто ест хлеб гэты, будзе жыць навекі». Гэта сказаў ён у сінагозе, калі навучаў у Кафарнауме. Гэта слова Пана. Умілованыя у Христе Пану, браты і сёстры, 4 тыдні таму, месяц назад, мы пачулі пра размнажэнне хлеба, як Езус размножыў хлеб і рыбу, і ўжо 3-ю нядзелю мы слухаем пра хлеб жыцця. Гэта эўхарыстычныя размовы пра хлеб, які зышоў з неба. І, напэўна, не разумеем, чаму так адбываецца. Все тое самае, тое самае. І ведаем такую прыказку «репетицио матер студиорум». Як мы кажам, повторение мать учения. Як у дзяцінстве бацькі па некалькі разоў паўтаралі «так не рабі, так не рабі», каб мы запомнілі, як не трэба рабіць, як трэба, так і Езус ужо 3-ю нядзелю хоча нам прыпомніць, што Эўхарыстыя – гэта найважнейшая справа ў нашым жыцці, што Эўхарыстыя дае нам жыццё вечнае. Напрыканцы сённяшняга Евангелія мы чуем такія вельмі важныя словы. Хто ест хлеб гэты, будзе жыць навекі. Напэўна, не пра зямное жыццё ідзе мова, што тут на зямлі будзем жыць вечна, але ў вечнасці. Не было яшчэ такіх фактаў, каб хтосьці з людзей знайшоў некі лек ці з'еў некі хлеб, не ведаю, і жыў тут на зямлі вечна.
Канешне ж, мова ідзе пра вечнае жыццё, што пасля смерці душа чалавека перайдзе ў рай, у дом Айца, і там будзе пребываць у вечным шчасці. І каб гэта адбылося, кожнаму з нас трэба удзельнічаць у святой Еўхарыстыі, прынимаць святую камунію. І, паважаныя браты і сёстры, ці так у нашым жыцці адбываемся, ці мы дбаем пра жыццё вечнае. Жыццё вечнае, падобнае да падарожжа, можна параўнаць з падарожжам, што калі мы недзе выбіраемся ці на мора, ці ў горы, на адпачынак, то кожны з нас за некалькі месяцаў, можа нават і за год, рыхтуецца, адкладваем якія грошы, думаем, што купіць, што ўзяць з сабою. На море то трэба нейкія купальнікі, нешта іншае купіць, і каб грошы з сабой былі на адпачынак, у горы бярэм абутак добры, выгодны, каб хадзіць. А ці так мы паступаем, калі рыхтуемся да жыцця вечнага? Наша дарога да жыцця вечнага павінна распачынацца ўжо цяпер, павінна кожны дзень прадумваць, як нам падрыхтавацца найлепей да гэтага падарожжа, да перахода зямнога жыцця да вечнага. І найважнейшае гэта святая Еўхарыстыя, удзельнічаць кожную нядзелю у святой імшы, прымаць святую камунію, размышляць над тым, ці трэба пайсці да споведзі, ці душа моя чыстая, я магу прыняць у сваё сэрца святую камунію, размышляць над сваімі учынкамі, ці я паступаю згодна з Божымі запаведзямі, з касцёльнымі. І вось гэта павінна працягвацца праз усё наше жыццё на зямлі. Шмат людзей, якія гэтага не прымаюць, не вераць у жыццё вечнае, не жывуць у пошуках таго, што найважнейшае. І ёсць сведчанні людзей, якія большую частку жыцця пражылі як, можна сказаць, атэісты, неверуючыя, ці тыя, якія шукаюць праўды. Я так калісьці спаткаў одну жанчыну, якой было ўжо за 50 год, яна нават ахрышчаная не была, і кажа, ўсё жыццё шукала такога шчасця і ў грашах, і ў іншых справах. Але от цяпер разумею, што сапраўднае шчасце тут, у касцёле. Сапраўднае шчасце я знайшла у Богу, таму прагну ахрысціцца, таксама прыняць святую камунію, таксама з мужам прыняць шлюб. Паважаныя браты і сёстры, Езус нам прыпамінае, і мы павінны пра гэта заўсёды памятаць, што шчасце трэба шукаць у Богу, Богу, які дае самога сябе, дае сваё цела нам на спачжытак, каб мы маглі жыць вечна. Амен. Цяпер вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Айца Усімагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і небачнага. Перад усім векам, Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Ісуса, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збавлення зышоў з неба і ўцелавіўся. Таксама за нас пры Понцкім Пілаце быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле
Писання, і взошов на небо, сядить праворучай Цар, і знов придет судить живих і померних. Його володарству не буде конца. Духа Святого, який за Отця і Сина походить, якому разом з Отцем і Сином належить поклоніння і хвала, який промовляв праз пророка, віру в один і святий католицький апостольський костел, визнаю один хрост на відпущення грехов і чекаю воскрешення померлих і життя вічного в будучому світі. Богу, який прагне любові большим ахвяру, представим наши супольные молитвы и просьбы. Молимся за весь народ Божий, каб з недільної літургії ён чапаў сілы для будавання духовой святыні касцёла. Цябе просім. Молимся за прадстаўнікаў улады, каб яны ўмелі мудра вырашаць грамадскія праблемы і адданна служылі свайму народу. Цябе просім. Молимся за парафіяльныя супольнасці, каб яны былі прыкладам хрысціянскай любові. Цябе просім. Молимся за хворых і церпячых, каб яны праз людскую добразычлівасць паўней спазналі Божую міласэрнасць. Цябе просім. Молимся за удаў і самотных жанчын, каб у супольнасці касцёла яны знайшлі дапамогу і падтрымку. Цябе просім. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой мшы, каб Божае Слово перамяніла нашае жыццё на лепшае. Цябе просім. Молимся за памерлых падчас гэтай святой мшы, асабліва за Шавіла Віктора, якога мы ўспамінаем у 27-му гадавіну пасля смерці, Генрыха Яніну, Тадэуша Юхневіч Яніну, Тадэуша ўсіх памерлых сям'і Шавіла, Комар і Лаўкель. І таксама за нашых блізкіх памерлых, каб добры Бог адарыў іх шчасцем, вечнай радасцю пребывання разам з усімі святымі ў небе. Цябе просім. Боже, выслухай наши молитвы и учини, каб мы, дзякуючы Твоей милосердности, могли заўсёды цешыцца Твоёю ласкаю праз Христа Пана нашага. Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Приймі ласкавий Ойче гэты дары, у якіх адбываецца цудоўная перамена, каб мы, ахвяруючы Табе тое, што ад Цябе паходзіць, маглі прыняць Цябе самога ў Тваім Сыне, які жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога. Бог праз Маглі прыняць Цябе самога ў Тваім Сыне, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Пан з вамі. Угору серце.
Падякуєм Пану Богу нашому. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, всемагутны вечны Божа. У Табе мы жывем, рухаемся, існуем і ў нашым зямным вандраванні заўсёды адчуваем Тваю дабрыню і носім у сабе задатак вечнага жыцця, бо маючы першыя дары духа, праз якога Ты ўваскрасіў з мёртвых Езуса, мы спадзяемся атрымаць вечны ўдзел у пасхальнай таямніцы. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем з радасцю усклікаючы. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам. У першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас, за многіх будзе праліта, дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры, абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Твое воскресенье и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Александрам, біскупам Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, пра Віктара, Генрыха, Яніну Тадеуша і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету.
і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з найсвяцейшай Богородицей Панай Марыяй, со святым Юзафам, яе абраннікам, со святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Памятуючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать. Просім Цябе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, да памажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апостолам Твоим: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго. І будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш, валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце ближняму знак супакою. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе здароўлена душа моя.
Молимся. Добрый Боже, Ты праз гэты сакрамент даў нам удзел у жыцці Твайго Сына. Покорно Тебе просим, дапамажы, каб мы верно наследовали Яго на землі і могли удзельнічаць у Яго нябеснай славе, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Пане Езу, праз заступніцтва Марыі, Маці Тваёй, якая нарадзіла Цябе з любоўю, а таксама праз заступніцтва святога Юзафа, чалавека даверу, які апекаваўся Табою пасля народзінаў. Прашу Цябе в інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духовна хачу усынавіць, якое знаходзіцца ў небяспецы аборту. Прашу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Амін. Парафіяльная аб'ява. Сёння перажываем 20-ю звычайную нядзелю. Святы ружанец, на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. Панядзелак каралевы пабожных школаў, у аўторак каралевы супакою, у сераду каралевы апосталаў, у чацверг Маці Божай суцяшальніцы і ў пятніцу Маці Божай радзіцелькі. Суботу Маці Божай з Люрд, у нядзелю о 18 гадзіне Маці Божай Ляретанскай. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем 20 жніўня ўспамін святога Бернарда, абата і доктара касцёла, 21 жніўня ўспамін святога Пія, 10 папы, 22 жніўня ўспамін найсвяцейшай паны Марыі, каралевы, 24 жніўня свята святога Бартламея, апостала. На гэтым тыдні падчас кожнай святой імшы і падчас гадзіны міласэрнасці адбудзецца споведь для вучняў, студэнтаў, настаўнікаў, выхавацеляў, каб і тыя, хто вучыць, і тыя, хто вучыцца, маглі з чыстым сэрцам распачаць новы навучальны год. Ужо хутка распачнецца новы катэхетычны год. Калі ласка, паважаныя бацькі, запішыце сваіх дзяцей на заняткі па катэхезе. Калі бацькі прыносяць сваіх дзяцей, каб ахрысціць, абяцаюць выхоўваць іх у веры. Катэхетычныя заняткі якраз і дапамагаюць дзецям спазнаць навуку Езуса Хрыста. Езус сказаў сваім апосталам: «Дазвольце дзецям прыходзіць да мяне». Варта, каб бацькі ўспрымалі гэты заклік сур'ёзна і, запісваючы дзяцей на заняткі па рэлігіі, такім чынам спрыялі іх знаёмству з верай, іх духоўнаму развіццю. Запіс распачнецца ад 26 жніўня. Ад панядзелку заўтрашняга дня ў нашай парафіі распачынаюцца канікулы з Богам. Адпачынак пры парафіі распачнуцца святой імшой о 9 гадзіне. Шчыра ўсіх, паважаныя браты і сёстры, запрашаем прыводзіць сваіх дзяцей на гэтыя канікулы з Богам. Нагадваем, што ў нашай парафіі працягваецца душпастырская дабрачынная акцыя дапамогі дзецям з малазабяспечаных і шматдзетных сем'яў, якія маюць цяжкасці пры падрыхтоўцы дзяцей да навучальнага году. У школу з Божым благаслаўленнем і людской дабрынёй. Кожная школьная прылада, перададзеная вамі для дзяцей, дапаможа дзецям пачаць новы навучальны год з усмешкай і радасцю. Гэтыя рэчы можна прыносіць у касцёл і складаць у вялікі кошы каля алтара Маці Божай Вастрабрамскай. Таксама сёння маем радасную навіну. Вітаем у нашай парафіі сястру Вольгу Назарытанку, якая прыбыла да нас з такой місіяй служыць, асабліва служыць дзеткам на катэхезах, дапамагаць пры нашай парафіі. Таму прывітаем нашу новую сястру. І, канешне ж, абавязкова атулім яе сваімі малітвамі, каб добры Бог
адарыў Божым благаслаўленнем, патрэбнымі ласкамі, каб яна магла як мага лепей служыць нам, парафіянам Лідскай фары, асабліва нашым дзеткам на катэхезах. Дзякуем усім, хто малітвай і ахвярай падтрымлівае развіццё нашай парафіяльнай супольнасці і касцёла. Вялікі дзякуй усім, хто ахвяруе кветкі для ўпрыгожвання нашай святыні. Даручаем усіх вас Езусу міласэрнаму праз заступніцтва Маці Божай Лідскай. Дзякуем таксама ксяндзу Андрэю Скамарожка, які падчас гэтай святой імшы дапамагаў нам спавядаць людзей, удзяляў святую камунію. І на тыдзень працы абавязкаў прымем Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przynajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przynajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przynajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.